Кніга Ешуа, раздзел 14. Гэта тое, што атрымалі ва ўласнасць сыны Ізраэля ў зямлі Ханаан, што далі ім Элеазар святар і Ешуа сын Нуна, і князі плямёнаў пакаленняў Ізраэля, якія дзялілі ўсё жэрабем, як загадаў Господ праз Маісея 9 пакаленням і палове пакалення. Бо 2 пакаленням і палове пакалення даў Маісей уласнасць за Ярданам, апрача лявітаў, якім нічога не даў між братоў іх. Але ад сыноў Язэпа выйшлі 2 пакаленні – Манасы і Эфраіма. І левіты не атрымалі ніякай часткі на зямлі, акрамя гарадоў на жыццё і іх прыгарадаў для таго, каб пасвіць сваю жывёлу і статкі. Як загадаў Господ Маісею, так і зрабілі сыны Ізраэля і падзялілі зямлю. Тады прыйшлі сыны Юды да Ешуа ў Галгале, і Калеб, сын Ефоны, Кенезій, сказаў яму: «Ты ведаеш, што Господ сказаў Маісею, чалавеку Божаму, пра мяне і пра цябе ў Кадэс-Барне. 40 гадоў меў я, калі Маісей, паслугач Господа, паслаў мяне з Кадэс-Барне, каб выведаць зямлю, і я яму расказаў праўдзіва, што я бачыў. А браты мае, якія хадзілі разам са мною, напалохалі сэрцы людзей, і я, тым не менш, быў верным у тым, каб пайсці за Господам Богам маім. І ў той дзень Маісей прысягнуў, кажучы: «Зямля, на якую ступіла нага твая, будзе ўласнасцю тваёй і сыноў тваіх навекі, бо ты быў верным у тым, каб пайсці за Господам Богам маім. Такім чынам захаваў мне Господ жыццё, як паабяцаў да сённяшняга дня». 45 гадоў мінула з таго часу, як Господ сказаў словы гэтыя Маісею, калі Ізраэль вандраваў праз пустыню. Цяпер маю 85 гадоў. Але я дужы, як тады, калі пасланы быў дзеля выведвання, колькі ў мяне тады было сілы, столькі і цяпер маю, для таго, каб ваяваць, ды ісці ў паход і вяртацца. То ты дай мне гэтую гару, якую абяцаў мне Господ у той дзень, бо ты таксама чуў, што там жывуць сыны Анака, і што гарады іх вялікія і ўмацаваныя. Магчыма, калі Господ будзе са мною, я змагу знішчыць іх, як мне паабяцаў гэта Господ. Ешуа дабраславіў яго і даў яму ва ўласнасць Геброн. І таму Геброн належыць Калебу, сыну Ефоны, Кенезію, аж па сённяшні дзень, бо ён быў верны, каб пайсці за Господам Богам Ізраэля. Геброн перад тым называўся Кірыят-Арба, а Арба быў найвялікшым чалавекам сярод сыноў Анака, і зямля жыла ў супакоі ад войнаў.